Мужчынай і жанчынай стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Білевіча. Пахвалony Jezus Chrystus. Дорогие слухачі Радіо Марія, з великою радістю вітаю вас на черговій нашій катехезі, зустрічі. Тепер так по черзі йдемо з Яном Павлом Великим. Ян Павел Великий. Папа, święty. Z nim idziemy z tej encykliki Familiaris Consortio. Z tym dokumentem, jaki napisał, dał Kościół święty. Święty Jan Paweł Wielki. Święty Jan Paweł II Wielki. Można kazać prosto Wielki, потому что он один Wielki. Никто не сумнівається з вірників, з духовенства, з ієрархії Kościoła, що він великий папа. Застається, не тільки був, коли ходив на землі, коли був поміж нами. Многі, напевно, бачили його живого, і не тільки по телевізору, але так вживую. І так само заўсёды ён в наших думках, серцах быў вялікім папай. А тым больш, калі глядзім цяпер на тое, што ён нам пакінуў, багатства духоўнае, якое нам дае, асабліва, што датычыць сям'і, гэтае агромнае багатства навукі ягонай пра сямейнае жыццё. І не толькі тут у гэтым дакуменце Familiaris Consortio. Вельмі часта ён звяртаўся да сем'яў. Вельмі часта ў сваіх падарожжах меў спецыяльныя гамілі да сем'яў. Тож ён таксама стварыў, ён пачаў гэтыя сусветныя сустрэчы сем'яў, цудоўныя спаткання з усяго свету. Сем'яў. З усяго свету Касцёл тады так паказываўся нам цудоўным. Не забудзем гэтага, хто ўдзельнічаў, або хто праглядываў дзесьці в інтэрнэце гэтыя сустрэчы. Прецудоўныя, просто не перадаць словамі. Які гэта быў вялікі дар для Касцёла, для свету. Гэты чалавек, святы чалавек. Радуемся ім і спачатку памолімся малітву у інтэнцыі сем'яў, якую ён маліўся. Гэты святы. Святы Ян Павел Вялікі. Не бойцеся так казаць, бо ён вялікі. Сучасныя яму мы, людзі, сучасныя яму, называем яго вялікім. А калісьці гісторыя яшчэ будзе больш падкрэсліваць, што ён сапраўды вялікі. Так як было з папой святым Леоном Вялікім, Григоріем Вялікім, так і Ян Павел II, папа вялікі, святы вялікі. Памолімся праз яго заступніцтва разам з ім, бо гэта ён маліўся такою малітвай за сем'і. Як заўсёды, дарагія, з гэтага малітоўніка Бог добры, старонка 185. Маем гэтую малітву. Можа, хтосьці слухаючы мае магчымасць взяць у рукі гэты малітоўнік і чытаць разам са мною. Памолімся за нашы сем'і. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Малітва ў інтэнцыі сем'яў. Божа, ад Цябе паходзіць усялякае айцоўства ў небе і на зямлі. Ojcze, Ty zjawляешься любов'ю і життям. Uczyni, kab кожная чалавечая сям'я праз Твайго Сына Єзуса Христа, народжанага з Дзевы, праз Духа Святога станавілася сапраўднаю святыняю жыцця і любові для новых пакаленняў. Uczyni, kab Twoja łaska kierowała duмкami i uczynkami усіх сем'яў на свеце, kab молодое пакаленне знаходзіла
у сем'ях моцную апору для сваёй чалавечнасці і яе развіцця у праўдзе і любові. Учыні, каб любоў, узмоцненая ласкаю сакраменту сужэнства, była mocniejszą za усялякія слабасці і крызісы, праз якія часта праходзяць нашы сем'і. Просім Цябе праз заступніцтва Маці Божай Różańcowej, учыні, каб Касцёл сярод усіх народаў на зямлі мог плённа выконваць сваё пакліканне ў сем'ях і праз сем'і. Ty ёсць жыццё, праўда і любоў у еднасці Сына і Духа Святога. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Bożaja, mali się za nas grzesznych, ciapiery u chwilinu śmierci naszej. Amen. Święty Janie Pawle Wielki, mali się za nami, za nas. Święta Maryja, mali się za nas. Święty Józefie, mali się za nas. Все святые Божие, молите się za nas. Amen. Przechodzimy dalej, дорогие наши rozważani nad tym dokumentem. Warto posłuchać, warto porekomendować innym te katechezy про семейное życie. Тут у tych katechezach my czerpаем z krynicy. Nie z думки, żadania, rozkazu kogoś jednego. To krynica Kościoła, krynica Boża. Czerpajem z samej czystej krynicy. Rozumiecie? To wielmi ważne. To nie думка ojca Piotra, nie moja. To nie думка jakiegoś tam człowieka czy ludzi. To думка усього паўсюднага Kościoła na протягу 2000 lat. Rekomendujcie. Można tak samo, тут мне подсказывали redaktory Radia Maryja, как сказать вам, сегодня я вспомнил, что можете подписываться на Ютубе, там ставить subskrypcję, значит подписаться, чтобы było jak najbольше tych, kto słucha Radio Maryja. Jak najbольше. Nie tylko te katechezy, ale w ogóle. Jak najbольше, nie wiem jak to nazywaється, te palczyki wверх, da, lajki или что там, ja nie silno w tym, probaczcie. No, coś ci tam takoje jest. Dopomagajcie sprawom Bożym, naszym, chrześcijańskim, katolickim. Haj rozszerzaється prawda Boża. Haj ludzi poznają dla radości, dla szczęścia, życia i семейного życia. Дорогие, my zakończyli, że wszystkie człony семьи все powinny tworzyć jakby taką komunię osób i tworzyć z семьи szkołę bogatejszego człowiectwa. Bogatejszego człowiectwa. Tak. I ta szkoła, ta zwiększaється, ta powstaje wtedy, kiedy przyjmujemy łaskę i любов. Łaskę i любов do dzieci, do chorych i do starszych. Про to ja много казав опошнім разом. Про wzajemną, codzienną służbę usich służbę. Tak i mama, i tata, i syn, i daczka my służymy. I dziedula, i babula tak samo służyć nam. Dalej, to powstaje przez dzielenie
добротами, радостями и покутами. Делиться добротами своими. У сям'і гэта асабліва важна. Як добра, калі дзеці умеюць падзяліцца, нават гэтай цукеркай. То так банальна, проста. Не заўсёды так бывае. І гэтаму трэба вучыцца. Як добра, калі муж кажа да жонкі і нават прысутнасці дзяцей: «Мая дарагая, я гэта табе купіў, каб ты радавалася. Дзеці, гэта для мамы нашай каханай». Падзяліцца чымсьці такім радасным, добрым. Не толькі ў матэрыяльным відзе, але заўважце, дзяліцца радасцямі і пакутамі. Радасць і пакута – гэта наш стан як бы унутрэнны. Гэта не проста. Здаецца, там падумаеш, без праблем, можна радавацца ўсім. Не так проста. Не заўсёды мы дзялімся. Страшна, што не маем часу дзяліцца. Не маем часу. Дзіцё прыходзіць са школы, хоча мы гэта кажам пахвастацца. Не трэба так казаць пра свае, чаго ты хвастаешся, не. Дзіцё прыходзіць і кажа: «Мама, я сёння 10 атрымала. Так з Божай дапамогай, мама, ведаеш ты, я нават не цалкам была падрыхтавана, але штосьці там калісьці прачытала, ведала або ведаў, і раз сказаў больш, чым ўсе іншыя, і настаўніца дала мне 10. То мама дарагая, тата дарагі, брат, сястрычка, калі гэта чуеце, не кажыце, чаго ты хвастаешся. Бо ёсць чым пахвастацца, во-першых, а во-вторых, гэта не хвастаецца, просто дзеліцца з вами радасцю. Вашае дзіцё, твой брат, твоя сястра, дзяліцца з табою радасцю. Прымі гэту радасць. Слава Богу, які ты маладзец, якая ты умнічка. Дзякуй Богу, што ты гэтую 10 запрацавала, што ты так уважліва, што памятаеш штосьці, што іншыя дзеці не памяталі. Дазвольце дзецям дзяліцца, не закрывайце іх. Дазвольце ім сказаць, мейце час, каб дзеці маглі вам сказаць о сваіх радасцях, але таксама о сваіх перажываннях, пакутах. Дзяліцца з імі, умець выслухаць. А знов ты мне ноеш. Не, дзіцё не ноет. Дзіцё дзеліцца з табою сваімі пакутамі, праблемамі, перажываннямі. Дазволь яму. Дазволь дзіцяці, каб яно падзялілася. Тады будуецца гэтая камуня, гэта мець час адзін для аднаго. Можа, нам, дарослым, і гэта, праўда, бывае вельмі часта, здаецца, што дзеці там часу няма, там ерунда, там зноў будзе расказваць мне, хоча сказаць там такое, там, уйдзі, няма часу, ёсць важнейшыя справы. Так, для цябе ёсць важнейшыя справы, для дарослага. Гэта праўда. І нават аб'ектыўна штосьці можа быць намнога важнейшае. Гэта праўда. Але попробуй увайти в палажэнне гэтага дзіцяці. Для яго суб'ектыўна. Гэта найважнейшая справа на свеце в данный момент, в данную секунду. Не гасі гэтага. Гэта будзе некалькі секунд, нават не минут. Дазволь дзіцяці сказаць сваю радасць або свае горы. Штосьці мне там не атрымалася. Мяне пакрыўдзілі. Не кажы сразу, не наракай, маўчы. Там, адстань, няма часу, это ерунда. Не, для цябе, як для раслуга, ерунда. Таксама апостолы паступалі, заўважце. І Jesús быў вельмі добрым выхавальнікам, вельмі добрым выхаваўцам, вельмі добрым. Таму што апостолы забаранялі дзецям падыходзіць да Jesúsa.
приносили детей, а апостол, не, что вы там с ерундой, детей тут такому великому наставнику будете детей там заморачивать голову детьми своими. Ej, уходите, тут он мои важнейшие справы. А Jezus что robić? Nie. Jezus staje w obronie dzieci. Дозвольте dzieciom przychodzić do mnie. Это dla nas nauka, kiedy my маем наследовать Pana Jezusa. Это нам przykład. Jezus jakby хоче сказать нам, дозвольте детям приходить до вас так само. Дорогие батьки, дорогие дорогая мама, дорогий тата, дозволь dzieciom приходить. Tak, ty masz wielmi ważne sprawy. Ciebie tam na robocie zagruzili, перегрузили. Tobie coś ci tam jeszcze dobawili roboty i tak dalej. Ty nie masz czasu. To wszystko prawda. Ale dzieci twoje nie mniejsz ważne. Dozwól im podzielić tym, czym ja nie chcę dzielić z tobą. I radość, i chore, i pokuty. I w ogóle nie tylko dzieci, baćki, ale baćki pomіж собою, mama i tata, mąż i żonka. Wysłuchajcie один одного. Majcie czas prosto na rozmowę. Podzielić się czymś. My sami odczuwajemy, jak to ważne. Kiedy nie ma tego dzielenia, to my oddalajemy się один od одного, uchodzimy. Tak, prosta sprawa. Uciekajemy. A kiedy już czas, to my i ten czas trzeba znaleźć. Tak, i nie będzie tak automatyczna. Trzeba znaleźć czas dla dzielenia. Trzeba sobie nawet czasami wydają takie przykłady nieodnośniami, gdzie prosto one naznaczają sobie taki czas. Ci każdy wieczór, ci, żeby było dłuższe, raz u tygodni, na przykład jakiś tam raz u tygodniu, w niedzielu, jakiś ci określony czas, kiedy my razem prosto dzielimy się, co my przeżyli na tym tygodniu i tak dalej, mąż i żonka. Można tak. Zobaczcie, Papa Rzymski każe, dla budowania tej ziemi, dla wykonania tego zachadu, jakby taką kapsiamia, była szkoła bogatejszego człowiectwa. Ty u ziemi stanowisz się bogatejszym człowiekiem, внутри, w duszy. I temu ty usiemu uczysz się. Uczysz się przez łasku i любов, jaką masz do dzieci, do chorych, do zastarałych, starejszych, przez wzajemną codzienną służbę усім, każdemu, i przez to, że сегодня кажу, dzielenie dobrotami, radościami i pokutami, smutkami. Dzielim się tym, dzielim się, nie trzymajem sobie. Każem swoje emocje, to, co nas bespokoi, to, co nas raduje. To już rozkazywajem z lubowią, z dowierem. Idziemy dalsze. Tak czas schudka nam pływie. No, co zrobić? Trzeba będzie nam długo jeszcze żyć. Kab zakończyć nawet tę kniżkę. Ledzicie, kiedy tak poglądać, bo stulki my tulki zrobili, jeszcze czekaje nas aż stulki. No gdzieś ci tak pięć raz больше, czym my przeszli. Niczego, będziemy żyć, będziemy uczyć się. I teraz wielmi fundamentalnym, основательnym takim punktem ubudowani tej komunii osób usiemnej jest wzajemna wychowawcza dzielenie, takie zamienne, my zmieniamy się pomiędzy baćkami i dziećmi. My dzielimy się wzajemnie. My zmieniamy się. Nie tylko baćki wychowują dzieci,
але і дзеці выхоўваюць бацькоў. І у гэтай гэта як фундамент, гэта як падмурак. Гэта як падмурак, каб гэта як камунія, у гэтай камуніі мы былі świadomыя, што не толькі мы даём, як бацькі, так? Ты мама, ты тата, не толькі ты даеш, але памятай, што ты таксама атрымліваеш ад дзяцей. Не будзем тут пералічваць, бо зноў задоўга будзе. Але тое, што святы Ян Павел Вялікі, апекун сённяшняга дня, сёння якраз успамінаем яго, ён нам кажа, што гэта мы разумеем. Гэта абмен, так, гэты абмен, выхаваўчы абмен паміж бацькамі і дзецьмі. Прачытаем фрагмент са Святого Пісання. Трэба чытаць. Нічога, што час плыве, нічога, што, здаецца, не паспяваем. На Святое Пісанне трэба мець час. Паслухайце пра гэты абмен, што святы Павел кажа в пасланні да Эфесцаў, Новы Запавет. Дзеці, слухайцеся у Пану сваіх бацькоў, бо гэта справядліва. Шануй бацьку свайго і маці. Гэта першая запаведь у абяцанні. Каб добра было табе і каб доўга ты жыў на зямлі. Гэта датычыцца дзяцей. Цяпер далей 4 верш. Вы і вы, бацькі, не раздражняйце вашых дзяцей, але выхоўвайце іх праз навучанне і настаўленне Пана. Так, бачыце, бацькі маюць першыя выхоўваць, настаўляць, навучаць, але Пана, настаўленне Пана. І гэты важны момант. Дзеці, слухайцеся ў Пану сваіх бацькоў. Гэта вельмі вялікі дар. Дзеці робяць дар сваім бацькам, калі слухаюцца. Слухаюцца ў Пану. Скажыце дзецям, не бойцеся казаць гэта. Дарагія дарослыя, гэта катэхеза да дарослых. Таму вы ім перадавайце, што калі слухаешся мамы і таты, ты слухаешся Пана, Пана Бога. Табе Бог будзе благословіць, бо гэта справядліва. Так павінна быць. Дзеці павінны слухацца. Слухайцеся ў Пану сваіх бацькоў. Так, шануй бацьку свайго і маці, гэта першая запаведь у абяцанні. Што гэта значыць? Так, першая запаведь, якая мае абяцанне. Каб добра было табе і каб доўга ты жыў на зямлі. Разумееце, гэта ёсць абяцанне, якое ёсць дадзена 4 запаведзі Божай. Шануй бацьку свайго і маці сваю. Мы на гэтым заканчваем. А мы павінны гэтую запаведь як бы далей казаць. Каб добра было табе і каб доўга ты жыў на зямлі. Хочаш, каб табе было добра? Кажды хоча. Хочаш быць шчаслівым? Кожны хоча. Таму слухай, быць паслухмяны бацьку і маці сваей. Так кажа Бог. І будзе табе добра, і будзеш доўга жыць на зямлі. У дабрыні будзеш жыць. Добра табе будзе, будзеш шчаслівы. На зямлі будзеш жыць доўга, в шчасці. Як бы такое залог шчасця на зямлі — гэта паслухменнасць бацькоў. Так можна і сказаць. Гэта першы фрагмент. Гэта выхаванне таксама бацькоў, настаўленне для бацькоў. Далей, другі фрагмент — гэта спасоння да Каласянаў. 3 раздзел, 20 і 21 вершы. Дзеці, будзьце паслухмянымі бацькам ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. І тут разу падказка, як бы гэта першы фрагмент для бацькоў. Пытайце дзяцей,
штосьці яны зрабілі, допустим, так? Не бойцеся запытацца: «Как ты, моя каханая дочуся? Як ты думаеш, гэта падабалася Пану Богу, што ты зрабіла? Як, мой коханы сыночак, гэта падабалася Пану Богу, што ты зрабіў? Як ты паступіў?» Не бойцеся в гэтых адносінах Божых. Дзеці, будзьце паслухмянымі бацькам ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. І далей, айцы, Святы Павел звяртаецца да айцоў, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Айцы, не раздражняйте дзяцей ваших. Так, дзіцё абсолютно слабенькае, і психіка слабенькая ў дзіцяці, многа чого не разумее. Не раздражняйте дзяцей ваших, бо можаце іх пакрыўдзіць. Яны могуць упасть духам і ніколі не падняцца, нават у дарослым жыцці. Гэта будзе такое потом для них. Як трэба многа любові. З самага пачатку, не баюся сказаць, з самага зачацця. Так. І праз усю цяжарнасць, і зразу пасля нараджэння, і пазней, асабліва першыя годы жыцця. Дзіцё ўсё разумее. Святы Павел нас вучыць гэтаму, што мы маем выхоўваць адзін аднаго. Дзеці, святы цяпер Ян Павел Вялікі далей прадаўжае свае разважанні праз любоў, пашану, паслухмянасць да бацькоў. Яны таксама уносяць свой асаблівы і незаменны, адзіны уклад у будаванне сям'і сапраўды чалавечай і хрысціянскай. Дзеці ўносяць. Дзеці гэта робяць. Іх дар ёсць таксама асаблівы і незаменімы. Не заменіш гэтага дару, які уносіць тваё дзіцё. І вельмі важна, каб гэта таксама прымаць і шанаваць. Дзіцё, слухайце, хто нас так можа любіць, як дзіцё нас любіць? Колькі любові. Нават кажуць, што, так смешне кажуць, няхай будзе, паўтару такое, што, я абніму сваю дочь, свайго сына, то зразу легче становіцца, і як бы я заражаўся яго энергіяй пазітыўнай. Няхай так будзе, добра. Гэта і тое, што кажа нам Ян Павел II, што дзеці праз сваю любоў, таксама праз пашану да бацькоў, паслухмянасць да бацькоў, уносяць гэты асаблівы і незаменімы уклад, такой дар у будаванне сям'і сапраўды людскай і хрысціянскай в паўнаце. Дзеці маюць усё сваю частку, якую вносяць в сям'ю. Разумеем гэта, бо кажам, нават разумеем, што калі мы былі адны, там жонка і муж, кажам, было інакш, цяпер з дзецьмі ёсць інакш. Як жа часта і бацькі кажуць, што б мы рабілі без яго? Без нашага дзіцяці, без нашай дачкі, без нашага сына. Вельмі, вельмі, вельмі патрэбныя дзеці нам. І гэтае будаванне гэтай камуніі. Заданне гэтае будзе прасцейшае, калі бацькі будуць выконваць сваю ўладу, адзіную ўладу. Улада бацькоў над дзецьмі, яна асаблівая, асаблівую ўладу. І ўладу, якую ніхто не мае права пазбавіць бацькоў. Хіба што ёсць паталагічны якісь момент. Але нормально
Ніхто не заміні мою ўладу бацькоў над дзецьмі. Але яны павінны яе выконваць як сапраўдную службу. Сапраўдную службу. Сапраўдная служба. Разумееш, твоя ўлада над дзецьмі, ты яе маеш. І незамянімая. Але гэта служба. Значыць, гэта служба падпарадкавана людскому, чалавечаму і хрысціянскаму дабру дзяцей. Людскому і хрысціянскаму дабру дзяцей. Вашых дзяцей, тваіх дзяцей. Ты маеш так служыць, каб з гэтага дзіцяці, якая ёсць уже чалавекам, але вырас, добры чалавек, добры хрысціянін, добры, неабыякі, неабыякі. Заахвочваць дзіцё да добра, выхоўваць яго так. Мець уладу, якая служыць, каб падняць дзіцё. Асабліва, каб даць ім магчымасць дасягнуць сапраўднай адказнай свабоды. Адказнай. Не само jak nie słowo swoboda, jest уже такое słowo, jest jeszcze swawola na polskiej mowie. To znaczy, robię, co mnie хочется. Nie, to nie swoboda. Bo my możemy, хочется mnie grzech, ja robię grzech. Wtedy ty już niewolnik grzechu. Ty już rab, ty już nieswobodny człowiek. Nie. Zaprawna swoboda, jaką daje Chrystus. I zaprawną swobodę dawać dzieciom, urazwić, nie narzymać na ich. Nie chcieć, aby one wypełniali nasze mary, jakich my nie dosięgnęli. A może Pan Bóg ma dla twojego dziecięcia inny plan? Dziwno tak słało się. Ja nie wiedаю tak, po prostu dziękuję Panu Bogu za swoich baćków. Za tę swobodę, jaką nam dawali. Ja wam prawie to już kazał, że nas było 7, było chazяйstwo, było mnogo pracy i baćki bardzo dobrze pracowali dla nas, służyli nam, naprawdę cudowna. I nas 7 dzieci nie prosto było wychowywać, każdy z charakterem swoim. Kiedy ja teraz glażu, to baczę, jakie my byli różnymi i jest różnymi. Choćmy braty i siostry, jednak każdy po raznemu. I nielегко było baćkam naszym. Ale dawali i odczuwały tę swobodę. Odkazną swobodę. W sensie, baćki nie dozwalali nam abyż tu. Kiedy trzeba było dopomagać na chazяйstwie, особливо na chazяйstwie, i tam parę sotok ziemi, i owieczki byli u nas, tam husi, kurycy, był czas, kiedy świnie byli i tak dalej. No, chazяйstwo było dostatkowo wielkie na ten czas. I kiedy trzeba było dopomagać w chazяйstwie, dziwna, moja mama i tata dawali nam swobodę. Mogliśmy nie dopomagać, ale odkazna swoboda to była, odkazna. Nie dozwalali, mnie nie хочется, mama, ja nie pójdę tam i pomagać. Nie хочется mnie tata, ja zostaję się doma. Nie, tak nie. Nie dozwalali. Trzeba było być odkaznym. My wiedzieli, że bez tego chazяйstwa będzie вообще bieda straszna w naszej ziemi. Taka bieda materialna. Nie będziesz to jeść, bo tam wielmi mało i tak dalej. Choć tego nigdy nie było nijakiej biedy. Ale dziękując tak samo temu chazяйstwu. My nie odczuwali siebie biednymi, jakimiś tam przyniżonymi. My pracowali, dopomagali baćkam. Ale baćki rozumną swobodę nam dawali. To odkazną swobodę. W sensie, kiedy nie chciałeś, bo nie chciałeś, to nie. Idź synok, nie ma. Ale byli dwa opravdania, gdzie my mogli naprawdę nieść pracować na chazяйstwie. I to była odgaworka 100%, tylko trzeba było je wykonać.
обманывать. І наколькі я памятаю, слава Богу, заўсёды мы былі вернымі гэтаму. Значыць, калі напрыклад, я кажу маме, мама кажа, пашлі там на агарод, трэба дапамагчы тату там працаваць. А я кажу, мама, але я хачу до касцёла ісці. А касцёл, всё, ідзі, ты свабодзен. Або мама, ksiądz прасіў, каб прыйсці дапамагчы там в ремонце касцёла. Так, всё, касцёл, ты быў свабодны. Бо там трэба дапамагчы. А другое, у чым гэтая свабода, але адказная свабода, калі сказаць, мама, мне далі многа урокаў, домашняе заданне, мне трэба яго зрабіць. Всё, навука, калі ласка, вучыся. Всё, не трэба табе ісці працаваць там на хазяйстве. Гэта было адказна. Не ад баўды не трэба, бо тобі не хочацца, бо настрою няма. Не. Бацькі нас учылі, і ты так, я не ведаю, калі так гляжу, чытаю гэты документ, адкуль у них была такія веды, простыя людзі. Простыя, не, по нашим меркам сучасным неэдукаваныя. Але яны не паддаваліся, абы чаму там настроення няма. Не? Касцёл і навука. Калі хацеў да касцёла, заўсёды свабодна. Гэта важна, гэта важнейшае ўсяго. Навука, калі хацеў вучыцца, заставайся дома, вучыся, рабі домашняе заданне, урокі, калі ласка. Але калі просто хацеў, я з друзьямі дагаварыўся. Не, з друзьямі, сябры пачакаюць. Яшчэ паспееш, тут ёсць праца. А мне не хочацца. Не, гэта таксама пачакае. Папрацуй. Трэба дапамагчы. Адказная свабода. Адказная. Дзякую Пану Богу за гэтую адказную свабоду, якую бацькі давалі. Так. І гэтая служба падпарадкавана дабру дзяцей, чалавечаму і хрысціянскаму. Так, асабліва важна, асабліва магчыма, калі мы даём, каб асягнуць гэтую сапраўдную адказную свабоду. І бацькі могуць так вас выхоўваць дзяцей, будаваць гэтую сям'ю аўтэнтычна чалавечую і хрысціянскую, могуць гэта дасягнуць, калі яшчэ памятаюць, захоўваюць жывую свядомасць, асазнательнасць, свядомасць дару, які пастаянна атрымліваюць у сваіх дзецях. Тваё дзіцё, што яно жыве сёння з табою, гэта дар. Дар ад Пана Бога. Кожнае дзіцё – гэта дар. І гэты дар мы павінны прыняць. Кожнае дзіцё. І першае, і другое, і трэцяе, і пятае, і дзесятае дзіцё. Трэба прыняць кожны гэты дар. Не забіваць, не нішчыць. І трэба яго прымаць кожны дзень. Бацькі, вы гэта добра разумееце. Добра разумееце, дарагія бацькі, што гэты дар трэба прымаць кожны дзень, бо ёсць дні слабасці, уже надоело. Ах, ты сын мой, ах, ты дочка, ах, ты дзеці, вы вредныя такія, так боже. Не хочацца часамі. Прымай. Дар ад Бога, вспоминай, памятай аб гэтым. Няхай святы Ян Павел II нам дапамагае. Няхай нас вядзе, няхай намі кіруе, няхай напаўняе нас духам любові, духам такім сапраўднага хрысціянскага жыцця у нашых сям'ях. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як było spradwieku, цяпер і заўсёды і на веки вечныя. Амен. Поблагословлю вас своим крыжом. Pan z wami i z Duchem Twoim. Niechaj was błogosławić szczerze Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen. Lubicie ci nad nacho, lubicie dzieci, lubicie baćków, lubicie brata, siostru, lubicie dziadulu, babulu, wnuka, wnuczek. Pochwalony Jezus Chrystus, do następnej zustreczy z Bogiem. Muszczynaj i żanczynaj stwarył ich. Katecheza prasiam ju, ojca Piotra Bielewicza.